У канцы года мінулага эксперты Дзяржаўнага камітэта судовых экспертыз Беларусі па Брэскай вобласці пачалі праводзіць новы для рэгіёна від экспертыз – псіхіятрычныя. Зроблена гэта было дзеля таго, каб людзям не ездзіць у Мінск, а па патрабаванні праваахоўных структур зацікаўленых асоб вызначаць дзеяздольнасць грамадзян, у першую чаргу састарэлых ці пакутуючых на розныя віды захворванняў пры заключэнні імі розных паёмастых ці грашовых сделак. Мог ли понимать гражданин перед заключением сделки, понимать характер и значение совершаемых действий и руководить ими перед составлением юридически значимого действия? В большинстве случаев, конечно, у нас назначаются экспертизы по определениям судов, постановлениям следственных органов МВД. У них свой особый интерес, чтобы эту сделку потом никто в последующем не смог оспорить, и они в итоге не остались бы ни с чем. У канцы года мінулага эксперты-псіхіятры ўжо правялі 20 такіх экспертыз. Спачатку гэтага больш за 10. Уся працэдура праходзіць у форме размовы ўрача з пацыентам. Пры гэтым вызначаецца, ці здольны чалавек усведамляць свае дзеянні. Заключэнне з'яўляецца афіцыйным дакументам ва ўсіх без выключэння інстанцыях, і аспрэчыць яго практычна немагчыма. Многие боятся, конечно, прохождения психиатрической экспертизы, что тут будут давать какие-то сложные задания, кто-то будет кого-то заваливать, искать какие-то психические нарушения. На самом деле это не так. Все подбирается индивидуально. Обычно все проходит в плане беседы и наблюдения за исследуемым. Большое внимание уделяется прежде всего мотивам, причинам, прогнозу, аргументированности принимаемого решения по планируемой сделке. Плануецца, што ў дадатак да існуючых у абласным управленні экспертыз ужо ў гэтым годзе пачнуць рабіць і яшчэ адзін від спецыяльных псіхіятрычных экспертыз – сексалагічны. Юрый Печур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».